У бітве за чэмпіёнства і залатыя медалі БГК супрацьстаяў прынцыповы сапернік мінскі СКА. Мяшкоўцаў задавальняла нічыя. Армейцам патрэбна была толькі перамога. Каманды пачалі матч асцярожна. Да чацвёртай хвіліны гульцы рэалізавалі ўсяго па адным семіметровым, а ў сярэдзіне тайма гаспадары пляцоўкі зрабілі адрыў у чатыры мячы, які мінчане так і не змаглі адыграць. СКА не раз спрабаваў падцягнуцца ў ліку, шырока і хутка атакаваў, але абарона і галкіпер БГК Рады Міятавіч адыгралі надзейна. Варатар зборнай Чарнагорыі лепшы гулец матчу. Закінуць мяч у яго вароты аказалася задачай зорачкай. Дапамагалі галкіперу і палявыя гандбалісты. Выніковы лік 22-19. БГК дзесяціразовы чэмпіён Беларусі. А на значку каманды цяпер будзе дзве зоркі. Ребята сражались, боролись, играли очень хорошие. И поздравляю с этим победой. Миятович очень хороший стоял, защита была отлично, все как надо. Может быть, нападение много технические ошибки, но на конце выиграли и очень рад. Победили в такой серьезной борьбе, напряженной, нервной, поэтому только положительные эмоции. Сейчас вымотался очень сильно физически, психологически тоже, поэтому так сейчас такое, скажем, состояние немного выдохнуть, скажем так. Но я думаю, в дальнейшем сейчас придет радость, скажем так, и веселье. Па выніках турніру былі вызначаны лепшыя гандбалісты па гульнявых пазіцыях. Сярод узнагароджаных чацвёра з БГК: Андрей Юрынок, Дзяніс Рутенко, Сергей Шилович і Дмітрий Николенков. Чувствую большое удовлетворение. Не дождусь, когда все это закончится, потому что в моей карьере я уже 12 лет работаю тренером. За эти 12 лет я выиграл 10 титулов. Никогда не было так тяжело, как в этом году. Календарь сумасшедший. Сезон на гэтым яшчэ не скончаны. Наперадзе ў каманд фінал чатырох Кубка Беларусі. Ёсць вялікая верагоднасць, што і ў гэтым фінале сустрэнуцца БГК і СКА. Зноў будзе цікавая бітва, зноў будзе інтрыга. Алег Завадскі, Руслан Селюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».